Вітаю, гэта Код Беларусі. 5 хвілін пра лёсы і падзеі, без якіх немагчыма зразумець Беларусь. Узгадаем паэтку, якая і ў ГУЛАГу пісала вершы, а як вярнулася на радзіму, адмовілася ад савецкага пашпарта. Ларыса Геніюш. Лёс яе, лёс тысяч беларусаў. Вось як было. Быў час, калі тысячы беларусаў вывучалі геаграфію не па картах. Адны па прыпынках на шляху ў эміграцыю, другія па этапах і нумерах лагероў. Ларысе Геніюш выпала абодва шляхі. 0287. Асабісты нумар Ларысы Геніюш у Мінлагу у пасёлку Інта у Комі. У 49-м паэтку і яе мужа судзяць па артыкле 58. Дзяржаўнае злачынства і контррэвалюцыйная дзейнасць. 25 гадоў лагера. У 20 стагоддзі Беларусі не надта шчасціла. Першая сусветная, нямецкая акупацыя, грамадзянская вайна, Рыжскі мір, рэпрэсіі 30-х, пакт Молатава-Ріббентропа, новыя рэпрэсіі, другая сусветная, новая акупацыя і зноў рэпрэсіі. Жывеш у заходняй Беларусі, а сваякі ў савецкай, жывеш у савецкай, а сваякі ў заходняй, маеш зямлю. Не маеш зямлі? Спачуваеш бальшавікам? Не спачуваеш бальшавікам? Жывеш пад акупацыяй? Бяжыш з-пад акупацыі? Супрацоўнічаеш з бальшавікамі? Не супрацоўнічаеш? Крытыкуеш уладу? Не крытыкуеш уладу? Жывеш за мяжой? Маеш сваякоў за мяжой? Вяртаешся за мяжы? Не вяртаешся за мяжы? Усё жыццё беларусаў у 20 стагоддзі выбар без выбару. Ларысе Геніюш выпала ўсё. Яе родныя жлобаўцы пад Ваўкавыскам пасля Рыжскага міру адышлі Польшчы. Беларусам няма як жыць. У 39-м, як Польшчу зоймуць фашысты, беларусы стануць двойчы падазронымі. А як жлобаўцы стануць савецкім калгасам, падазроных беларусаў запішуць яшчэ і ў кулакі. Ларысе Геніюш шчасціць з'ехаць у Прагу. Яе муж доктар, дактароў прымаюць. У напаў нямецкай Празе бяспечней, чым на радзіме. То нямецкай, то польскай, то савецкай, але ні разу не беларускай. Браты Ларысы бягуць з саветаў. Адзін загіне ў баі салдатам арміі Андерса. Другі брат апынецца ў арміі Берлінга і таксама загіне. Трэцяму пашанцуе ўцячы ў Англію. Сваякоў на радзіме заб'юць гітлераўцы. Бацька не вернецца з гродзенскай турмы, а маці загіне ад голаду ў лагеры ў Казахстане. Трэба жыць, бо расце сын, бо пішуцца вершы. Калі няма як жыць, беларусы жывуць марай. Тысячы беларусаў замежжа марыць, каб з'явілася Беларусь. Не польская, не нямецкая, не савецкая, свая. Беларуская народная рэспубліка, якую стварылі і тут жа знішчылі ў 19 годзе, жыве ў эміграцыі. Ларысу Геніюш абяруць скарбнікам, адказны за фінансы беларускай дзяржавы ў выгнанні. Жанчына, маці, паэтка, у сэрцы палітыкі. Хто кажа, што жанчынам там не месца? Відаць, дрэнна ведае нашых жанчын і нашу гісторыю. Савецкія чакісты будуць шукаць у Геніюш архіў БНР. Не знойдуць. Гэта будзе каштаваць ёй 8 гадоў лагероў. Гэта, а яшчэ тое, што пад адным дзіўным дакументам быццам бы будзе стаяць яе подпіс. У 1941 годзе беларусы замежжа быццам бы павітаюць Гітлера. Усе як адзін адмовяцца падпісаць вітальны ліст, але ж раптам пад ім з'явяцца подпісы. Падробка. Але ж каго гэта турбуе? Між намі ці быў той ліст, ці яго выдумалі пазней, каб было ў чым абвінавачваць беларусаў, незразумела. Мы яго не знайшлі. Знойдзеце вы, дык пакажыце, хоць пачытаем. Ларысе Геніюш не даруюць. У афіцыйнай савецкай гісторыі яна застанецца здрадніцай, як тысячы беларусаў, што аднойчы апынуліся паміж саветамі і фашыстамі. Немцы сыдуць з Прагі, але ж прыйдуць саветы. Трэба бегчы на захад, толькі муж паэткі
сацыяліст. Ён застаецца. Яна не можа яго пакінуць. Усё будзе так, як яна прадбачыць. Іх выдадуць саветам, а 12-гадовага сына Юрку пераправіць да сваякоў у Польшчы. Яны ўбачацца толькі праз 15 гадоў. Турма ў Чэхіі, у Аўстрыі, у Львове, у Мінску, у Комі, у Мардовіі. Кожны дзень яна, як сотні іншых, будзе кіркаваць землю ў вечнай мерзлаце, будуючы дарогу праз тундру. У -40, без агня. Яна не кіне пісаць вершы. Сулагернікі назавуць іх глюкозай і завучаць на памяць. Знясіленым людзям паэзія саладзейшая за цукар. Лёс будзе міласердны. Ларыса Геніуш вытрывае і вызваліцца праз 8 год. Віны сваёй не прызнае і не стане прасіць памілавання. Яна да гэтай пары не рэабілітавана. На радзіме ёй не надта рады. Яна і не спрабуе спадабацца савецкай уладзе. Не возьме савецкага грамадзянства і да скону дзён будзе на радзіме чужынкай, без сталай працы, без пенсій, пад наглядам КДБ. Але Жузельву, да падазроўнай паэткі, злоснай нацыяналісткі, чужынкі, лагерніцы, будуць з'язджацца літаратары, вучоныя, мастакі. Іх не спыніць чэкіцкае цікаванне. Зельва стане сэрцам творчай Беларусі. А на пахаванне адыёзнай паэткі насуперак нагляду КДБ сыйдуцца сотні людзей, бо сумленне мацней за страх. А вось дзяржава, відаць, дагэтуль баіцца паэтку. У пасмяротнай рэабілітацыі яе імя было двойчы адмоўлена. А ў 2007 годзе мемарыяльную шыльду на яе зельвінскім доме міліцыянты знялі адразу ж, як яе ўсталявалі. Якую недаравальную шкоду і крыўду нанесла дзяржаве паэтка? Галоўную сваю таямніцу Ларыса Геніуш забрала з сабой. Ларыса Геніуш, паэтка, чужынка, беларуска. Памятайма. Як было вам цікава ды карысна, стаўце лайкі.